Ну што, вы яшчэ спрачаецеся пра вынікі Еўрабачання? Хто фрык, а хто не фрык? Ну тады зараз я пакажу вам сапраўдных фрыкаў. Жанчына, якая павялічыла нараджальнасць у Беларусі сваімі песнямі. Чалавек баян, які спяваў пра бульбу. Эпілептычны прыпадак ад саладухі. І, канешне ж, неўміручы хіт ад эканамісткі з Манхэттана, які ведае кожны беларус. Сёння я прынёс вам лепшыя перформансы, якія так і не трапілі на Еўрабачанне. Шчыра, страшна гэта нават пачынаць, але я паспрабую. Некалі беларус удзельнічала ў Еўрабачанні і праводзіла для гэтага нацыянальныя адборы. Удзельнічалі ў іх выключныя таленты. Шмат якія мае псіхалагічныя траўмы, звязаныя менавіта з іх творчасцю. І пакуль усе абмяркоўваюць фінал сёлетняга Еўрабачання і іншыя неістотныя рэчы, я прапаную вам занурыцца ў сапраўды важную тэму. Лавіце топ-10 перформансаў нацыянальных беларускіх адбораў. Убачыце адзін раз і ўжо ніколі пра гэта не забудзеце. Жанет унікальная спявачка, і зараз вы ў гэтым пераканаецеся. У 2007 годзе яна паехала ў тур па Беларусі ў падтрымку нараджальнасці. Манументальная праца ўключала ў сябе 143 канцэрты, але і вынік быў адпаведны. Сціплая цытата са старонкі ў Вікіпедыі паведамляе. Паводле статыстычных дадзеных за апошняе дзесяцігоддзе, менавіта 2009 год быў абвешчаны пікам нараджальнасці ў Беларусі. Карацей, калі вы яшчэ не спрабавалі секс пад песні Жанет, то абавязкова паспрабуйце. Настолькі смелых эксперыментаў у вашым жыцці яшчэ не здаралася, гарантую. Ну а калі не верыце, то ў мяне ёсць для вас жалезныя доказы. Давайте перанесемся ў шчаслівы 2003 год і паглядзім урывачак з першага цёплага лампавага нацыянальнага адбору на Еўрабачанне. На сцэне Жанет з песняй «Лель». Яна самааддана хрыпіць і стогне ў мікрафон пад аранжыроўку часоў дзяцінства майго бацькі. Складаная дынамічная харэаграфія нумару прыемна кружыць галаву, а ідэальнае мачулішчынскае выбаўленне сімвалізуе сабой бязмежнае патрыятычнае памкненне спявачкі. Сапраўды аргазмічнае шоу. Магу толькі ўявіць, як весела трахаліся наведвальнікі канцэртаў Жанет ва ўмоўным буду Кашалёва пад гэтай неўміручы трэк, і якія прыгожыя пасля ў іх нараджаліся патрыёты. Мяркую, што анамальная нараджальнасць пасля канцэртаў Жанет і стала прычынай, па якой яна так і не трапіла на Еўрабачанне. Прапаганда нетрадыцыйных каштоўнасцяў праехалася катком па смелай і самаадданай дзяўчыне і не дазволіла ёй стаць унікальным экспартным прадуктам. Ну а калі гэта толькі пачатак гэтага рэйтынгу, то ўявіце, што вас чакае далей. Стаўце лайк, подписывайтеся на канал і абавязкова даглядзіце да канца. Там будзе сапраўдная феерыя. Спачатку вось вам загадка на кемлівасць. У 2020 годзе ён балатаваўся ў прэзідэнты Беларусі. Любіць крычаць у мікрафон, ненавідзіць Ціханаўскую і яго завуць Александр Григорович. А пакуль вы думаеце, я зраблю важную абвестку. 28 траўня гурт Джей Морс выступіць у Беларусі. Гэта не нейкі жарце клікбейт, а чыстая праўда. На канале Сепультура Лайф адбудзецца онлайн-канцэрт гурта для беларусаў па ўсім свеце, і вы таксама зможаце да яго далучыцца. Беларусь там, дзе мы, і ніхто не зможа забраць у нас права хадзіць на канцэрт любімых гуртоў, танчыць і спяваць разам. Абавязкова далучайцеся да трансляцыі 28 траўня 20:00 па Менску, а яшчэ падтрымлівайце любімы гурт донатамі, калі ў вас ёсць такая магчымасць. Спасылкі шукайце ў апісанні да гэтага відэа і до сустрэчы на канале Сепультура Лайф. Так, ну а цяпер адказ на загадку. Канешне, гаворка пра легенду беларускага металу Алеся Таболіча. Не здагадаліся? А я даў вам столькі падказак. Ну як так? Але зараз пра іншае. У далёкія часы, калі ў БТ яшчэ быў свой YouTube-канал і на ім паказвалі праслухоўванне нацыянальны адбор Еўрабачання, гурт Знич вырашыў паказаць сябе прынцыпова новай аўдыторыі. І яшчэ як паказаў. Каб папсы паменш было. Калісьці ж Лордзен ад Фінляндыі выступалі, вось і мы паспрабуем. Чаму б і не? Кожны год адно і тое ж.
Гурт «Зниж» натуральна даў элемент непрадказальнасці ў гэтае шоу, бо непадрыхтаваныя да метал-перформансу сябры журы сапраўды не ведалі, чаго чакаць ад Таболіча ў наступны момант. Ці кажана з'есць, ці шнуром ад мікрафона за папсу задушыць. На шчасце, абышлося без ахвяр, але і без сенсацый. Зниж у фінал нацыянальнага адбору не пусцілі. Што праўда, прага Таболіча да тэлешоу з часам не прайшла. Нядаўна Зниж выступілі на польскай тэлевізіі. Перформанс атрымаўся неблагі, але легенда беларускага пэга-металу зноў усё адно атрымала порцыю крытыкі ад мясцовых зорак. Віталь Варанко з баянам у руках прайшоў усе магчымыя этапы прыняцця сябе. Ад акадэміі талентаў на беларускім тэлебачанні да ціхаакіянскага кубку свету па баяне ў Аўстраліі. Паміж гэтымі падзеямі было некалькі магутных спроб трапіць ад Беларусі на Еўрабачанні, і Варанко карыстаўся гэтымі магчымасцямі напоўніцу. У яго быў чароўны вобраз чалавека баяна, за якім ён штурмаваў брытанскае шоу талентаў. Але суворае беларускае журы пастанавіла, што з гэтымі жартачкамі лезці на сур'ёзны песенны конкурс Еўрабачання ганьба. Ды і баяніст у краіне ўжо ёсць, другога нам не трэба. Тады Варанко змяніў тактыку і заспяваў пра бульбу. У прамым сэнсе ён пайшоў на чарговы адбор на Еўрабачанне з песняй «Патэйта Акапулька». Гэты цынічны і каварны разлік таксама не спрацаваў. І тады Варанко у адчаі лупануў свой апошні козыр, які толькі можна было знайсці. Бацька, родны наш бацька, бульба з табою, з народнай любов'ю. Магчыма, гэтая тактыка і прынясла б свой плён. Але спачатку Еўрабачанне адмянілі праз каранавірус, а пасля ўвогуле Беларусь выключылі з удзелу. Той момант, калі казырнога туза пабілі джокерам. У межах Беларусі баяніст Варанко дагэтуль не вытрымлівае магутную канкурэнцыю. Таму на важных дзяржаўных мерапрыемствах замест яго пакуль яшчэ з'яўляецца іншы баяніст. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Ну что, ребята, а где ладошки ваши, а? Не вижу. Еще приготовьтесь, на первую долю покажу, где вступаем, а? Я б рэальна хацеў зірнуць такі прагрэў на сцэне Еўрабачання, каб Саладуха рэальна паказаў, дзе ўступаць на першую долю. Гэта зноў вяртанне ў далёкі 2003 год, калі Беларусь толькі намацала сваю сцежку на еўрапейскі песенны конкурс і люта эксперыментавала. Менавіта падчас гэтага эксперыменту і здарылася знакамітая «Take it easy, гай» выкананне гладзенькага, як узбекскі кавун Саладухі. Ён гарэзліва тупаціць ножкай, расплёсквае паўсюль сваю энергію і прыгожа усміхаецца зубамі, якія яшчэ не памяняў па бартары. Гэта пасля будуць рытуальнае перапрананне вясёлкавага матыля і ружовыя гарнітуры. Вось у такім выглядзе Саладуха б сапраўды нарабіў рэзанансу на Еўрабачанні. У тебя есть шанс, только не сырвай, не переживай, не переживай. Тут іншае. Шалёны бляск у вачах, рваныя інтэнсіўныя рухі целам. Адчуванне, нібыта Антонавіч вярнуўся з берлінскага рэйву і яшчэ па інерцыі рубіцца пад тэхна. Апошні раз я такое бачыў у новым фільме Netflix «Вяршыня», але там усё вельмі дрэнна скончылася. З часам Саладуха зразумеў, што Еўрабачанне гэта не яго ўзровень і засяродзіўся на камунікацыі з дырэктарамі беларускіх прадпрыемстваў і не вельмі таленавітымі маркетолагамі не вельмі вялікіх брэндаў. А нам з вами на памяць застаўся вось гэты ролик. Падрабязны мануал па тым, як шукаць ключы ад шчасця і што рабіць, калі з чалавекам здарыўся эпілептычны прыпадак. Ну і калі Саладуха апынуўся толькі на 7-м месцы, то ўявіце, што там яшчэ наперадзе. Абавязкова дачакайцеся, будзе сапраўдная спёка. Бабкі, бабкі, бабкі.
Ніхто дагэтуль не ведае, адкуль узяўся і куды знік Алекс Нармалекс, але былі часы, калі ён выкарыстоўваў нацыянальны адбор на Еўрабачанне як трыбуну для сваіх шалёных перформансаў. Глядзець ролікі за яго ўдзелам спецыфічнае задавальненне, але звярнуць увагу на феномен варта. Вось, напрыклад, кавалачак выступу Алекса Нармалекса з песняй пра бабкі. Бабки, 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 бабки. Гучыць як нешта сярэдняе паміж прагнозамі Чалага і Шрайдмана, ну а сам перформанс, канешне, бліжэй да залатога фонду тэатра Хрыстофор. Но вопрос приходит вновь: можно ли купить любовь, дружбу можно ли купить, можно есть или пить, ими как дышать, время повернешь и спять, солнце света впереди, жизнь новую прожить. Але гэта не адзіны перформанс з удзелам Алекса Нармалекса. Праз некаторы час ён памяняў творчы псеўданім і вырашыў выступаць інкогніта, бо нумар быў даволі радыкальны. Так у гісторыі беларускіх адбораў на Еўрабачанні з'явілася песня «Весна дзядзі Сэма». Там зноў была рэзкая крытыка капіталізму, багаты касцюм і фанаграма ў духу мадэрновай творчасці гурта Трубецкой. Пляшет по планете весна дяди Сэма. Красками раздоран дьявольский малюет, планетарный покер мастерски блефует. У прынцыпе, такі контент на беларускім тэлебачанні цяпер з'яўляецца рэгулярна, але тады ролікі ў духу «Вясны дзядзі Сэма» здаваліся новым словам у геапалітычнай аналітыцы. Чым цяпер займаецца Алекс Нармалекс, не паведамляецца. Але ў мяне ёсць здагадкі на гэты конт. А калі вы валодаеце інфармацыяй, дык абавязкова напішыце ў каментах. Як вы ўжо здагадаліся, зараз пачнецца самае цікавае, сапраўдная спёка. Настолькі, што гэтыя нумары ўжо назаўсёды застануцца ў вашай свядомасці. Проста паверце. Ну і вось вам сапраўды магутны доказ. Таямнічы Фрэйм і ягоны хіт «Dance Power». На твары артыста ляжыць пячатка багатага жыццёвага досведу. Вельмі хочацца разгадаць гэтую таямніцу, зазірнуць спеваку ў вочы і ўбачыць там адлюстраванне шалёных рэйваў, бязлітаснага геданізму і пякучыя водбліскі страбаскопаў. У кожным творцы мусіць заставацца загадка, але тут яна настолькі захапляльная, што хочацца дакапацца да сутнасці. На жаль, зрабіць гэтага мне так не ўдалося. Фрэйм так і застаўся галоўнай таямніцай беларускай музыкі. Пытанне без адказаў, яскравы выбух і імклівая цемра. «Dance Power» — самаадданы танцавальны хіт, у якім сапраўды хаваецца магутная сіла. Песня магла б прыгрымець на ўсю Еўропу і яшчэ надоўга застацца ў памяці мэтавай аўдыторыі Еўрабачання. Я стаў фанатам Фрэйм, як толькі пачуў гэты трэк. А вы? Давайце разам пашукаем артыста, а пасля паспрабуем рэанімаваць яго кар'еру. Калі валодаеце звесткамі пра гэтага гераічнага мужчыну, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Самы медыйны праект за часы нацыянальнага адбору на Еўрабачанне, які так і не паехаў на конкурс. Зомбі-праект пад назвай Sweet Brains некалькі разоў спрабаваў паказаць сваё фрік-шоу Еўропе, але беларускае журы не ацаніла гэтае памкненне. А было сапраўды весела. Каларытныя касцюмы, простыя, але запамінальныя песні і добрая прома-кампанія. Tell me, get a job, get real, don't be a slob. You will be barefoot, hungry with no peace, so pretty, beating, I'll give up, dancing, you will learn your shit. Зомбі троху разварушылі колы беларускі шоу-біз і прынеслі туды нейкую інфернальную і невядомую дагэтуль энергію. Ну, калі раней пачэснымі эксгуматарамі беларускай эстрады лічыліся Анатоль Ярмоленко і Эдуард Ханок, то цяпер за гэта адказвалі сапраўды вясёлыя персанажы. Дык што магло пайсці не так? Чаму зомбі не пусцілі ў Еўропу? Адказ ад стваральнікаў гурта вас наўрад ці здзівіць. У нас быў бы шанец патрапіць у фінал, калі б мы загадзя забралі велізарную камісію з ідэалагічных працаўнікоў у палацы рэспублікі і зрабілі разгорнуты аповед пра зомбі і іх дзейнасць на тэрыторыі Беларусі, пра карысць і распаўсюджванне зомбі-культуры ў сацыяльным асяроддзі. Пасля гэтага праводзіліся б эксперыменты. Кожнага з нашых персанажаў трэба было б правяраць на дэтэктары хлусні, зрабіць аналізы на прадмет наркатычнага ап'янення і гэтак далей. Усяго гэтага не здарылася.
Гурт Sweet Brains паспрабаваў сябе на нацыянальным адборы некалькі разоў і ў выніку спыніў сваё існаванне, так і не дачакаўшыся прызнання. Ханок і Ярмоленка ўздыхнулі з палёгкай і працягнулі сваё трыумфальнае шэсце па могілках беларускай эстрады. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Цікава. А ці памятаеце вы гурт Sweet Brains? Ці падабаліся вам беларускія зомбі і ці былі ў іх шансы на Еўрабачанні? Every now and then, run away. If we meet someday, some way, face to face as we expand through a life and now and then. Пішыце свае думкі ў каментарах, а я вам зараз пакажу безумоўную і бескампрамісную тройку фіналістаў свайго рэйтынгу. Віктор Лупасін – неўміручы ваяр беларускага андэграунда і стабільны ўдзельнік нацыянальных адбораў. Пачнем з хіта «Нос і сумленне», з якім Лупасін сапраўды стрэльнуў у нацыянальным адборы. Песня пра юную чайку і юную качку і чалавека, які застрэліў іх з двустволкі. Гераічны трек з магутнай энергетыкай. У песні было столькі экспрэсіі і драйву, што журы папросту захлынулася гэтымі эмоцыямі і не пусціла Лупасіна ў фінал. Ну і што б вы думалі, Лупасін не разгубіўся і паехаў з хітом пра чайку і качку на ўкраінскі X-фактор. Ну і хто прайграў выніку? Дакладна не Лупасін. Але на гэтым ён не спыніўся, вярнуўся на нацыянальны адбор ужо з новым хітом. У гэтым перформансе ідэальна практычна ўсё. І самаадданая манера выканання Віктора Лупасіна, і экспрэсіўныя музыканты, і таленавітыя бэк-вакалістачкі. Беларускі Фрэдзі Меркюры ў модных акулярах зноў шакаваў усіх прысутных дысталяваным беларускім авангардам. На жаль, на Еўрабачанне Лупасін так і не паехаў. А ў апошні год, калі Беларусь удзельнічала ў конкурсе, увогуле не змог падаць заяўку на ўдзел, бо там была нейкая дужа складаная форма. Так мы страцілі, магчыма, галоўнага прадстаўніка Беларусі на конкурсе, а пасля і Беларусь на конкурсе. Але пра гэта я не шкадую. Шкадую толькі, што талент Лупасіна так і застаўся долей сапраўдных аматараў. Добрий вечір глядачам пісень. Ніхто не ведае, адкуль узяўся ў будынку белтэлерадыёкампаніі «Паўло» з Украіны. Але гэта было неверагодна магутна. Пісень – гэта не проста нейкі трек да Еўрабачання, а палітычны перформанс, меседж у будучыню, які тады ніхто не раскусіў. Я так задумав, щоб скласти найкращу пісню в світі про Україну і про Ізраїль. Перад самым выступам шаноўнага «Паўло» папрацавалі правакатары. Це не мій. Це не мій мінус. Але гэта не перашкодзіла артысту. Той, што было далей, складана апісаць словамі, таму прапаную проста паслухаць кампазіцыю і задумацца над яе сэнсам. Добрий вечір глядачам пісень. Мир настане в Україні, слухайте пісень. Мир настане також в світі, слухайте пісень. І гэта сапраўды так. Пісень моментам трапляе ў свядомасць і выкруціць яе адтуль ужо амаль немагчыма. Я спрабаваў слухаць дыскаграфію Анатолія Длускага, травіў пісень песнямі Германа Тітова, нават спрабаваў асцярожненька кранацца творчасці Вікторыі Алешка. Не дапамагло. Пісень так і засталася са мной навечна. У гэтым вялікі талент Паўло Лашынчука, які знік гэтак жа раптоўна, як і з'явіўся. Слава Білорусі, крайні, Білорусі, крайні пісень, Ізраїлю слава, крайні пісень. У мяне 26 варыянтаў гэтай песні. Спачатку я спяваў «Добры дзень», але потым даведаўся, што Еўрабачанне будзе ўвечары і праспяваў «Добры вечар». Падыход саліднага творцы і перформанс у найлепшых традыцыях Джона Леннона. Як кажуць класікі, слухайце пісень. Наш Тарас Шевченко з країни пісень, наш Шолом Алейхем з країни пісень, співак-композитор з країни пісень. Я танцевала в клубе, боже, как было жарко.
Ну і безумоўная лідарка нацыянальных адбораў на Еўрабачанні ўсіх часоў, і былых, і будучых, калі яны раптам калі-небудзь яшчэ здарацца. Вы, напэўна ж, ведаеце, гэты эратычны акт захопу свядомасці будынку белтэлерадыёкампаніі і сэрцаў шматлікіх фанатаў. Дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй, а мне жарко. Дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй, дуй на меня, дуй. Do it yourself, girl. Песня «Дуй на меня, дуй» стала імгненнай класікай яшчэ ў момант першага публічнага выканання. Яшчэ ніхто ў Беларусі не спрабаваў рабіць вось так, як зрабіла гэта Жека. Жанчыну з Нью-Йорку, якая праляцела ў Беларусь, каб парваць усіх на маленечкія кавалачкі і паляцець назад і ніколі ўжо больш не вяртацца. Я танцевала в клубе, боже, как было жарко. Я попросила Колю, чтоб на меня дул. Он типа меня не понял и развернулся с фразой: Ах, тебе еще дует. Do it yourself, girl. «Дуй на меня, дуй» — гэта ўсходнееўрапейская адаптацыя лепшых узораў рэпу Нікі Мінаж і Карді Бі, калі б яны аднойчы схадзілі на дыскатэку ў Бешанковічах і атрымалі таму галаву ад мясцовых дзевак. Дзёрзкі, правакатыўны трэк з вялікім патэнцыялам. Песня адразу ж панеслася па пабліках і садсетках. Яна стала guilty pleasure хітом, які ведаюць на памяць і мужыкі з трактарнага, і жанчыны з крэатыўных агенцый. Сама Жека жыве ў ЗША і працуе на сур'ёзнай пасадзе. Усё сваё жыццё працавала старэйшым эканамістам на самым высокім узроўні у хедж-фондзе на Манхэттане. Там шмат грошай і шмат стрэсу. Мае босы — мультымільярдэры. я зажигала в Каннах, боже, какие фонтаны. Нас обливали DJs, we dance all night on the beach. Я снова притерлась к Коле, дуй, прошу, до упаду. What, you want me to do it? Do it yourself, girl. Мне падаецца, што песня «Дуй на меня, дуй» — ідэальны спосаб зняць стрэс. Шкада, што Жека так і не паехала на Еўрабачанне з гэтай песняй. Пэўнены, яна б стала хітом сусветнага ўзроўню, а Жека нарэшце б кінула сваіх мультымільярдэраў і спявала песню ў кайф. А вы як лічыце? Пішыце, калі ласка, ў каментарах сваіх фаварытаў нацыянальных адбораў на Еўрабачанні. І не забывайцеся падтрымліваць гэты канал донатамі, калі вам падабаюцца мае відэа. Я Саша Чарнуха, і гэта канал Міністэрства сепультуры. Абавязкова пастаўце лайк пад відэа і дачакайцеся наступнага выпуска. Будзе сапраўды нешта цікавае. Да сустрэчы ў міністэрстве!